Хвала Христу! Вітаю усіх! Ми розпочинаємо свою пілігримку у Грозь і запрошуємо до перегляду нашого влогу пілігримкового. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzieci. Szczęść Boże. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. Этой пілігримкі з'яўляюцца словы жыць Евангеліем, то важным з'яўляецца заўсёды памятаць, што фундаментам нашага хрысціянскага жыцця з'яўляецца любоў, якой нас навучае Езус Христус. І таму менавіта падчас гэтай пілігрымкі, падчас канферэнцыі я стараўся таксама удзельнікам прыпомніць праўду аб тым, што менавіта гэтая любоў, яна з'яўляецца у пэўным сэнсе, скажем, такой опорой, таким фундаментом нашей веры, нашего христианства, наших адносін с Паном Богом, любоў до Бога, до ближнего. Усё гэта менавіта сведчыць аб тым, што мы стараемся ісці за Езусам і што стараемся ў сваім жыцці реалізоўваць гэтае хрысціянскае пакліканне да любові. Даже не думаю. Вось так у нашай пілігрымцы кожны дапамагае адзін адному. Ксенцян заўсёды запрагае сваіх клерыкаў, то нагу яму перавязаць, то масаж зрабіць, то вады наліць. Вады. Частуюць пілігрымаў і заўсёды толькі застаюцца пустыя талеркі. Бо вельмі были смачные пончики. 12 лет, меня зовут Витя. Пилигримка я третий раз. Мне здесь нравится, потому что мы здесь поем песни, веселимся и танцуем. Як себе адчуваеш у пілігримцы? Як дома. Разоў запрашалі ў гэтую пілігрымку, але так атрымлівалася, што не змог пайсці. А ў гэтым годзе якраз так атрымаў запрашэнне ад ксяндза Юрыя. Так згадзіўся і думаю, схожу. Сабраў свае рэчы, пайшоў. Першыя такія ўражанні вельмі добрыя. Все так дружна і духоўна таксама пілігрымка моцная. Усе так разам, як адна сям'я, модляцца, слухаюць канферэнцыі, заўсёды наведваем капліцы, касцёлы. Сённяшні дзень быў вельмі цяжкі. Было рознае надвор'е, быў і дождж, і сонце пекло, але з Богом ми усё зможемо.
спокій зручився до Бога. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. I feel I'm knocking on heaven's door. Ведаеце за ўсё. Забыл. На каком языке надо говорить? А вось у гэтым годзе ксёндз Юры запрасіў наступны раз. І так, ведаеце, я згадзіўся, знайшоў сілы. Што это такое? Сюды наведваем капліцы, касцёлы, наведваем найсвяцейшы сакрамент. Ай, да ну вас!